Ну що ж, шановне господарство, ми починаємо наш прямий ефір або етер, як кому лепій. Ось, покуль тільки люди збираються, покуль тільки... ось тут гукарежисер Дзьондзя. Тут є ще, Жень, іди покажися. Ось є ще один наш могилевець. Ось. Колись мы тут с вами были, коли был День родной мовы, были тут же в этом баре, а зараз будет трохи інший концерт. Тому глядите, насолоджуйтесь, и все будет добре. Будем как-то. Выходим до нашего. Хорошо, самое забавное, что меняется, Теперь на работе. Так, мне похуй. Пока стояла на баре, Работает.
Где что сейчас? Я там сяду, да. Но мне кажется, скорее полагаю, что очень сил. На самом деле, у меня мама даже в Телеграме есть. В основном, конечно, в Вайбере, но в Телеграме. И много людей пишут в Телеграме. Даже пробуют. У меня сегодня такая прикольная история. Я начала избавляться от вещей. Да, я так вам сказала, что ли почти как тебе? Я отдала знаешь, вешалка из юбка для одежды и женская футболка для обуви. Но я больше юбка и еще один рейл. Я снова иду на третий. Я просто обувь своего района смешаю. Уже не первый раз. И Беларусь, кстати, мимо дома. Я вижу, она идет с пакетом. Я вещей. Выносите, посмотрите. Я приношу пары. И она все добрала. Я думаю, хорошо. Отлично. Вот она хорошая. Не папа. Я на самом деле обожаю это. Я постоянно. Я не верю, что я не верю. Да, то есть теории можно где-то вот в этом месте. Такие интересные довольно большие города. И там компании покупают, я была
Центральная территория. Можно даже я уж не говорю, что моя, когда человек приехал, у меня первый квартире арендной не было была мебель, я купила самую дешевую, а потом, когда переехала в квартиру, продала все новое. Через год вот еще, опять же, сейчас у меня есть недорогая кофемашина качественная. Я наиграла серию, что тоже продать. У меня я не могу сказать своей сетью. Я решила его тоже продать. Но это еще у меня в процессе. Шановна госпожа, вы видите, кто здесь? Это Марина, моя количество ведущая. Я думаю, что еще не один раз. Радуйтесь, друзья, і воно завжди з нами. Завсёды. Обов'язково слухайте довгу музику, по-перше, а по-друге, обов'язково долучайтеся до сьогоднішнього стриму. Буде шалено, буде енергічно, буде запально, буде по-справному просто різко. І не тільки я. Тому, будь ласка, долучайтеся. І що саме проходить, бандова сьогодні ми будемо до завершення, до опошньої круги алкоголю і унікального самої. Короче, покуль не сдохнем нахуй. А жить будем еще Долго и жить весело. Привет. Рок-н-ролл любила. могу немножко выпрямить. Я так привычно сейчас. Не, ну, наверное, да.
At 17, I started to starve myself. Thought that love was a kind of emptiness. And at least I looked so good, the hunger I felt. I didn't have to carry it like you make me feel full of days with your beauty for a moment. I thought that love was just a drug. I thought that love was on stage, get such a strange night. Don't have to get right. There's a place to find a home. There's no Но мне кажется, такие основные как бы цена вроде нормальная. Я забила на тренировке. Но у меня как бы вызывает подписка, плюс я все-таки, знаешь, я не беру, у меня до этого был другой элемент. И там был, я там полгода занималась тренеркой. Потом мы с подругой ходили на эти но потом, короче, качество приходится. Я поняла, что я не готова ездить на полчаса, и плюс вечером я не успеваю. Я, кстати, решила сама хотела.
Может, вот так мне просто звезды. Стала получать результаты. Вообще хочу ходить в стрессе. Дети хочу быть носом. Поэтому я начала. Так, в принципе, сегодня еще появился
Вот это вот все, знаете, с другой стороны, мне просто делалось больше Я понял. Ну да. Может быть так. Это была репрессия питания, государство либеральных возобновленных школ мы будем стартовать. И шчыра спадзяюся, што гэты вечар насамрэч будзе сяброўскай не толькі за назвай сваёй, але ж яшчэ і праз атмасферу, якая будзе панаваць у нашым любімым бэк-до-баре. Таму хвілінка і паехалі. Я просто была на концерте, когда он играл с кем-то, уже было очень
Ну што, хвілінка скончылася, а вось наша гэта самая чароўная імпрэза толькі распачынаецца. Што не можа не радаваць у сваю чаргу, тое, што у гэта, мне падаецца, ўсё ж крыху сумны час, калі мы будзем развітвацца з адной такой файнай, такой любімай, такой шыкоўнай пляцоўкай, як Бэкдоу-бар, але адчуваецца гэтае самае плячо. Плячо нашых файных музыкаў, тых самых людзей, якія прыходзілі сюды не толькі выступіць, але ж яшчэ і папіць піўка. Я, да рэчы, спадзяюся, што усе, хто сёння тут прысутны, будуць практыкаваць гэта, піць піўко. Ну і не толькі піўко, чаму тут. І да ўсяго іншага вельмі радую, што сёння ў нас досыць вялікі склад атрымаўся. Таму сёння ў нашай праграме выступы гуртоў паўтары чалавека. Таксама капітан Хмель, звярніце ўвагу, калі ласка, Артём не выважу, архіпелік, але распачынаць мы будзем з глыбінь, з трансу, і не толькі. Мне падаецца, што па адным толькі знешнім выглядзе можна здагадацца, што нас чакае сапраўды нешта, што інтрыгуе, што зачароўвае, што зацягвае. Файны проект. Чеслав!
Да, спасибо, что пришли. Рад вас видеть. Маленькую историю, как бэкдор поставил меня на ноги. У меня был сложный период, когда я едва ли мог ходить, и я получил резкое предложение от бэкдор сыграть. Я подумал, что сидячий концерт это полная вообще фигня. И пришлось мне собраться в руки, выкинуть костыли и сыграть на этой сцене стоя. Поэтому я вам сильно благодарен, что вы меня поставили на ноги.
движение, то О. Просто что...
Ребят, большое спасибо, так много исполнителей, что, наверное, была последняя песня. Также спасибо за поддержку. Любим вас. Друзья, кто мьют? Мьют? Господарство і назначається все, але давайте ще раз гучными, самыми гучными в этом свете аплодисментами для Честного! Давайте расскажу вам одну цікавую штуку, что сам проект ответный даже и тем, что будет лазить интересов в этих таких засекреченных местах. Тому обов'язково подписывайтесь на музыку и скажите за тем, куда яны вас везут, вернуть. Короче, где мы будем спрягаться на фотографии, потому что мне подается, что сегодня было вельми файно, и это треба повторить. Дякую. Ще аплодисменти для Чесла! Мне подается, что ты сегодня часто доклада. А мы хотим сказать, поведайте, есть яшчэ файный коллектив белорусский, які, мы надеемся, вам але за чего? Про наши горести, про наши наболелы, про наши имена. И про то, что живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ясно, живе. Сегодня нам музычно будет рассказать коллектив полторы человека, а не полтора человека. Потому что белорусскую мову на самом деле это больше людей. И треба людей полтора, белорусскую. Пожалуйста, те самые люди, которые свой час знали тут святый день Родины. Андрей, Алексей І Марина! Дякую, я по посту, ми придаємо військові сім'ї, шкапали, знаєте, не варто затягивать. Запаливать? Полторы человека! Раз. Вітаємо Вектор Бар, вітаємо всіх. Все. Чик-чирик. Так, слухай. Ну, чик-чирик. Чекаємо гітару. Немножко. Ну что, трошки про Беларусь не проводить? Статисту сказали, говори нормально.
белорусские великие, мы белорусские дослухали восприймання. А я в моїй голові, ти в моїй душі. Шишина завсюди, шишина завжди. Шишина завжди. І по-іншому не буде у коротких руки. Наші груді. Шишина завжди. І по-іншому не буде у коротких руки. У наших грудях. В школі так само, одних грамотей. Та ти через наше слово російське. Ну что там тут это? Ну что Беларусь? Короткая устная. Жижи межды. И по-іншому не буде у коротких руки. У наших грудях. Жижи межды. І по-іншому не буде у коротких руки. У наші груді. Живе Беларусь, Беларусь, живи. Покуль живая, мама, будем жить и мы. Можем свое, радуйте год, можно дышать мне, почувать себе охотно. И по-іншому не буде коротких руки. Наші груди, наші жити. І по-іншому не буде коротких руки. У наші груди. І ще раз вітаємо Егор, вітаємо всіх, хто прийшов на таку святочну вечеринку. Усім вельми дякую, всім вельми вдячні. Даруй за все мне дата, матуле попить слез. Моя країна всього, хотя мой лес хотіть спалити, мой лес шукать добро. Далі все чорним, людей серед дорог. А можна так, не можна, всього нема. А можна милиценку, что крочила. А можна стягір ветер, седого робиться. Народ тепер погоня, нас не спинить ніяк. Нас не спинить ніяк. Даруй за все, бабуля, по зброю в руки взяв. Але ж своего народу я пальца не гранат. Я был в народной хвале, со стягом на коне. З'явились дьявол черный, Сократы повели. Навозно, так навозно, всего напевала. Навозно милицию, что крочила храм. Можно стягивать ветер, седого рождества. Народ терпел погонят, нас не спынить нет. Нас не спынить нет. Даруй за все, дядуля, я перешел межу. Моя Каролина раптом просунулась. Просунулись люди и разбили гнев народ. Я к тебе, деда,
Де ж твой куляна? Навошта так, навошта ці робив я? Навошта білі цьоху, що крочила грам? Навошта стягер ветер, ці хороший стяг? Народ собі погоня, нас не змінить я. Нас не змінить я. Навошта так, навошта ці робив я? Навошта білі цьоху, що крочила грам? Навошта стягер ветер, ці хороший стяг? Народ теперь погоня, нас не спынить меня, нас не спынить меня. Живи вечно! На жаль, зараз ми живемо в таких умовах, коли трошки не хапає чогось такого маршина, как это, притуляшек, домашек, что-то такое. Может быть, навіть коли нам на самом деле весело, нема з ким уже поделиться, расповести про простое, что у нас в житті отбывается, и як отбывается. Больше нет про это наступная песня. Золотая мне мать, что несу, я несу и хочу все. Я кричу, волком плыву, что гуляется своей. Подарила мне мать крылья, как летать на облаку. Успомин не дает спокою. Той час, коли все было гулёй. А тебе даешь? Не треба. Лепетушью спокой. Золотая мне мать раны, як немовлятку, притуливши до груди. Я заснул, але я ще почую твое стиглое, сынок мой любый, я с тобой. Сынок мой любый, я с тобой. И ведаете что? Вот что хотел сказать на самом деле. Те места, которые открываются поза межами, те люди, которые что-то роблять своими руками, те люди, которые несут нашу белорусскость далей,
Вельми хотелось попросить всех людей шанаваць гэта, як немаўлятку прытуляць, карыстацца менавіта больш сваім, бо у нас насамрэч шмат чаго ёсць. У нас шмат вытворцаў, шмат музыкаў, шмат крамаў і так далей. Калі наша беларуская солідарнасць, якой яна была калісьці паўстане, мы ўсе будзем адчуваць сябе значна лепш. Вось. Дзякуй вялікі. І апошняя на сёння песня будзе про такі кантынгенты людзей, больш творчых, якія вымушаны былі выехаць вось у розныя краіны і Я хотел сказать дякую всему стафу бара Backdoor, які все своими руками эту прихожость робили. Нават так, что одна рука зломилась. Здоровье. Все будет добро. Курка и с тобой докладываю. Больш дакладна хотел бы працягнуць слова моего сябра. Ведаеце, што так адбылося, што мы з Бэкдорам пазнаёміліся ў той час, калі мы шукалі пляцоўку, каб правесці менавіта Дзень роднай мовы 21 лютага. Вось. Але ж так адбылося, што перад гэтым наша сяброўка Марина запостила пост про тое, якія тут файныя і смачныя дранікі. І ведаеце, што мне так падаецца, што калі б не гэты пост, нічога бы ввогуле не адбылося. Але насамрэч, я прыйшоў загадзя, паспрабаваў гэтыя дранікі і улюбіўся. Просто, ну вось насамрэч. Уладальнікі і бармены гэтага месца не дадуць мне схлусіць. Вось, насамрэч, хто яшчэ не спрабаваў, вельмі раю дранікі з грибочкамі, за свініначкай, за сметанкай. Дзякуй вельмі, насамрэч, вы робіце такую смакату, нізка кланяюся. Ну а зараз про тых, хто вымушенно з'ехал про свою творчесть, про музыку, про свои творы, песни и так далее. Як выяснює чинники біоміграції, сонячними гості, мають рацію, стомлені, зли, немає що з'їсти, стоїш на вулиці, маршати, ти співаєш пісні, співаєш, бо грає душа, співаєш, бо рветься серце, здається, ніхто не розуміє тебе, ніхто не пустить тебе покреться. Грай, музика, грай свою музику, хай веє завеє, і души. Грай, музика, грай свое, хай ніхто не розуміє твоє віраші. Грай, музика, грай свою музику, хай веє завеє, і души. Грай, музика, грай свое, хай ніхто не розуміє твоє віраші. Ніхто не розуміє твоє віраші. У призове выйдешь на берег Вислы, распалишь огонь, выпустишь дым, под этим небосхилом ты знал, я количестве молодых, не выдать, не Висла небом, и не один.
родина з сябрами, нібито на вечеру, багатий стол убраний, і сам собі гамониш, а з братами грає музика, грай свою музику, найди забір, і скажи, грай музика, грай своє, хай ніхто не розуміє твоє віраші, грай музика, грай свою музику, найди забір, і скажи, грай музика, грай своє, хай ніхто не розуміє твоє віраші. Хай ніхто не розуміє твоє віраші. Тримайся за правду, пожити з усмішкою. Не глядячи на те, що молоді. Все буде, ми вернем Україну, ми зруйнуємо стіну мрії. Грає музика, грає свою музику, хай не забіє, і скажи. Грає музика, грай свою, хай ніхто не розуміє твоє віраші. Грає музика, грай свою музику, хай не забіє, і скажи. Грай музика, грай свое, хай ніхто не розуміє твоє вірші. Хай ніхто не розуміє твоє вірші. Щире дякую всім, хто прийшов. Щире дякую за ваші підтримки. Количество у гурта 1,5 человека з'явився свої аккаунти у Інстаграмі і Фейсбук. Тому ось пропоную і раю, кому цікаво, звісно, підписатися. Дякую, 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 дякую. Раз. Давайте яно буде грамчей, больш смачно і больш запальна для гурта 1,5 чоловіка. А яшчэ на правах рекламы вось пра дранікі мы крышку паразмаўлялі, але не паразмаўлялі яшчэ пра тое, што у бэкдо-бара вельмі смачная салатка з крэветкамі. Таму, калі вы раптам надыеце, альбо хочаце яшчэ нову смаку, то калі ласка, гэта таксама добры варыянт. Там, дарэчы, ёсць яшчэ піўка, там ёсць яшчэ наліўкі розныя, і наогул шмат розных смачнасцяў. Таму паспявайце, калі ласка, карыстацца гэтым момантам, тым больш, што, на жаль, не так доўга яшчэ будзе працаваць бэкдо-бар, але гэта не павінна перашкаджаць нам зараз вельмі цёплымі, моцнымі, актыўнымі апладысментамі адзячыць бэкдо-бару! Нет, такое адчуванне, што быццам бы мала дранікаў з'ехалі. Таму давайте яшчэ раз. Бэкдо-бар! Дзякуй вялікае, а мы тым часам працягваем. Вельмі паказальна для мяне асабіста, што сяброўскі наш вайб сёння ствараюць не толькі беларускія гурты, але ж яшчэ і з удзелам музыкаў з Украіны. Дуды у нас сёння будуць гучаць, а яшчэ адчувацца наш беларускі настрой. Яны любяць хмель,
Яны любяць вулічныя выступы. Яны любяць дакладна гараченькае. Таму, спадарства, вось гэтых жа моцна, спякотна, так, каб амаль што спаліла. Аплодисменты для Капитан Хмель! А пакуль у нас тут яшчэ працягваюцца падрыхтоўчыя працы, я вам яшчэ распавяду пра тое, што сёння ў нас у рэпертуары, у раскладзе будзе яшчэ адзін файны калектыў, які досыць хутка ўжо выйдзе на сцэну. Гэта Артём Невалашук, які не так давно, дарэчы, вярнуўся з гастроляў. Вось мне, дарэчы, падаецца вельмі паказальным, што нашы гурты, як толькі з'явіліся, але адразу шмат што ім ёсць што зрабіць, паказаць. Вось той же самы калектыў 1,5 чалавека. Падавалася, адзін з першых выступаў у іх адбыўся ў раёне Зімы, і там адразу зладзілі і дзень роднай мовы, і адразу новыя кампазіцыі з'явіліся. І дарэчы, калі вы звярнулі ўвагу на цішоткі, то гэта таксама робіць наш беларус Андрэй Мялешка. Яму таксама асабістае прывітанне, але не ім адзін. Ён, канешне, сваю прадукцыю паказваў на дні роднай мовы, але сёння ў нас таксама ёсць чым натхніцца. Таму, калі, да прыкладу, вы хочаце прыгожанькую вокладку з нацыянальнай сімволікай на пашпарт, да прыкладу, альбо наглядку, чокер прыгажэнне на шыю, либо, магчыма, яшчэ што-небудзь тэматычнае беларускае, там, мыцца і не толькі. Што для гэтага трэба? Можна выйсці пакурыць, таму што там наверсе у нас знаходзіцца чалавек Алекс, які акурат свае вырабы сёння нам і дэманструе, можна будзе ў яго набыць. Таму, калі ласка, не праходзьце ні міма дранікаў, ні міма салатак, ні міма налевак, ні міма мешу і, канешне ж, ні міма нашых шыкоўных, файных, запальных музыкаў. Таму, спадарства, ага, яно самае. Капітан Хмель. Лёша, давай подложечку свою, пожалуйста. Класс. Наваливает бас. Нашого нового члена екіпажу, тому дуже просимо підтримати цю хоробру малу аплодисментами. Вирушаємо у подорож у чарівний казковий світ, і зараз буде трошки такого інструментального фентезі, щоб ще трошки там довести звук до перфекту. І ми вирушаємо. Юж. Дві хвилинки. Are you ready?
Це прекрасно, це привіт. Гітарист просить барабани гучніше монітор. Так, сейчас просто повернем. Ну, а тепер буде справжній рок-н-рол. Ви готові? Я вас не чую, ви готові? Тоді ми хочемо, щоб ви кричали, щоб ви веселилися, щоб ви співали разом з нами. І що ви бачите, вибирати. У нас тут є сундук для скарбів. Якщо хтось вважає, що наше скромне мистецтво варте скарбів, може накидати нам трохи скарбів. Це нам дуже-дуже допоможе. Ви готові накидати нам скарбів? Ну, майже готові. Хорошо. Тож ми вирушаємо. Можно танцевать, не стесняйся. Коли чули наш спів, тепер ми хочемо навчити вас. Ви можете співати? Так! Співати!
Заспіваємо разом! Громче! Дружніше! Наливайся, готові! Що ж, по ходу пісні розберемося. Наша подорож триває, і зараз ми вручаємо далеке і казкове місто Бостон.
Зараз буде одна з найвідоміших ірландських пісень. Пісня про хороброго хлопця, який пішов гуляти горами, зустрів ментовського капітана, хлопнув його на гроші, але потім довірився такій дівчині. Тому хопайте ментовських капітанів, але довіряйте тільки правильним дівчатам. Навчає нас ця пісня. Whiskey in the jar! Красивое слово «виски». Кто не пьет виски, поет какао. Дівчата! А тепер хлопці! Все разом! Молодці! Це була підготовка до наступного номеру. Зараз ми станемо з вами суворими вікінгами. І щоб відчути себе по-справжньому суворими вікінгами, ми маємо відчувати вікінгівську єдність. Тому що без єдності ніколи не буде перемога. Без єдності ми ніколи нікого не подолаємо. Без єдності ми не утримаємося разом, ми не утримаємо життя. Тому зараз треба бути єдині. І коли ви чуєте цей чарівний звук, хей! Робите хей. Готові? Робите хей. Ви дійсно готові робити хей? Хей! Ну що, спробуємо? Хей! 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 Ну небагато, але я знаю, може краще. Чому не робиш хей? Ти просто робиш
весь бракап. От. Зонця, чому ти не робиш хейт? Ти зриваєш весь концерт, ти ще не робиш хейт. Тому зараз цей хлопак, і він дає всі разом робимо хейт. Хей! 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 Чувак Білокуточки, чому не робиш хейт? Ти просто от нас катнеш назад, як ганьба еволюції. Тому давай, зараз робимо всі разом хейт. Ти, концерт, ти Білокуточки, всі разом робимо хейт. Хей! Хей! О! Хей! Хей! Оце було майже по-справжньому, то зараз скандинавська балада Германові. Кидай подвигами на солену траву, на полу, на бьёрке рядом с юбка. Марья кроет меня, Марья рука станет, от маленькой колена полника. Продовжуємо нашу подорож по скандинавським странам і легендам. І зараз буде теж досить відома пісня «Має музикальний». Something
Наступна композиція виконання нашого святої правди, що геройські вчинки, геройські події і велике напруження історичних епох відбувалося не тільки в казкові часи, не тільки в легендах, і не тільки в фантазійних книжках, але й зовсім недавно. Тому ми знаємо, чого насправді ми всі хочемо. Ми хочемо, щоб щось для нас, для всіх, для кожної людини у світі змінилося трохи на краще. Ця пісня не була зіграна до кінця, тому що історія не закінчена. І де вона закінчиться, залежить від кожного з нас. А тепер буде пісня, якою можна зіпсувати будь-яку білоруську вечірку.
Еще раз аплодисменты! Все равно щекотуемся. Все равно. Ты залезешь в упор, если ты просто любишь контакт. Разумеешь, что и сегодня, и вчера наши места на тропе. Так, вместе! Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, такой не такой. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, не шагай. Я не могу дальше, и снова батарея, не было Сальвадора Дали. Спасибо вам большое, вы сумасшедшая, классная публика. Я в готовых парах. І ще громче капітан Дякую велике. Ми, до речі, таким чином ще передали привітання українському гурту «Фрам», у яким грав Льоша акурат. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь!
Падабаецца мне такі запал, ой, вельмі. А яшчэ, спадарства, вам распавяду, што такі запал, мне праецца, важна, каб заставаўся не толькі сёння у нас у сераду падчас сяброўскага вайбу, але ж яшчэ і ў наступныя дні. Таму што тут Backdoor Bar падрыхтаваў для вас спецыяльную, вялізную праграму на развітанне. У чацвер і ў пятніцу будзе магчымасць проста пачыліць, паразмаўляць спакойненька падчас маёнкі гэтай самай і папіць піўко альбо штосьці яшчэ. Да ўсяго іншага, у суботу тут у Backdoor Bar будзе ладзіцца беларуская электронная сцена. Таму аматары, калі ласка, таксама долучайцеся. Кажу, што будзе штосьці там і ад фолку, таму можа быць. А яшчэ да ўсяго іншага будзе і ў нядзелю вялікая падзея, таму што ладзіць яе будзе ніхто іншы, як заўсёдні тут музыка Ромаріо Пумуч і Олег Карленко разам са сваім гуртом Карленко Кампані. Але што важна ведаць пра гэты калектыў, пра Карленка, так гэта пра тое, што менавіта дзякуючы яго ручкам у тым ліку і ствараюцца гэтыя самыя стравы. Ён гатуе, ён працуе тут, і ён час ад часу ладзіць імпрэзы, на якіх нават таксама час ад часу выступае ў якасці гукарэжысёра. Таму апладысменты для Олега Карленка менавіта і для Backdoor Bar. Можна речі, Олег стоїть, тому смачно їсти. А ми там сьогодні переходимо до яшчэ одного гурта, який тут ладив однозначно недавно сольний концерт. І гэтыя песні спявалі ўсе. Таму што яны і пра гумар, таму што яны і пра настрой. Як распавядаюць самі музыкі, гэта пра тое, што усведомлююць, але не вельмі часта аналошваюць. А вось як гэта можна аналошваць у музычным плане, у музычным сэнсе, сёння ў праконцы будзе магчымасць даведацца, прыгадаць і, можа быць, заспяваць. Таму што мне падаецца, што Артём сёння нас без спеваў не пакіне, спяваць будзем усе разам. Пацвярджаю, ўсё будзе як мае быць. Спадарства. Ну, а я нагадаю, што нягледзячы на тое, што у нас яшчэ працягвае музычная падзея, будзе і афтер-паці, але у гэтую хвіліну там наверсе знаходзіцца чалавек, які можа прапанаваць вам вырабы з нацыянальнай сімволікай. Ведаю нават, што некаторыя з нашых музыкаў ужо дабылі сабе прэзенты, што не можам не радаваць. Купляйся беларускай, як кажуць, краснага радзіме. Ну і разом з тым. І разом з тым. Мы не будем забываться про тое, што сёння у нас працуе і кухня, сёння у нас можна пачаставацца і смачнымі напоямі. Да ўсяго іншага прыгадаць і падзячыць музыкам, таму што ў некаторых з іх вы маглі заўважыць QR-код. І вось, калі ласка, мне падаецца, што падтрымліваць гэта таксама больш як важна. Да ўсяго іншага, мне падаецца, што асобнымі апладысментамі зараз можна ўзнагародзіць чалавека, які вось пакуль я тут стаю і распрадаю розныя гутаркі, ён туды-сюды наладжвае і адказвае нам сёння за святло, за гук. Дзякуй, дзёдзя! Ну, вас оживіўся, і, дарэчы, калі вы чулі нешта, нейкія падпелкі, падрыкванні падчас выступаў, Карленка, то ўсё дзём. Таму будзем спадзявацца, што вось гэта ўжо моцная падтрымка будзе назірацца і падчас наступнага выступу. Шыкоўнага, такое, ведаеце, і самае сэрцека, як мае быць. Таму што я кажа, не выважу, але насамрэч вывозіць і, я б сказала, яшчэ досыць далёка вывозіць, таму што не так даўно зладзіў тур, і ўсё было больш цудоўна. Таму прывітанне Тбілісі і не толькі, і на сцэне Артём не выважу! Ну да. Одну хвилиночку. Он зараз зробить звук. Мы вот только что вернулись от нашего европейского турне в Тбилиси. Дайте мне звук, пожалуйста. Крыху простыли. Тому я сподіваюсь, вы будете помогать нам спевать. Бо мы-то сами не умеем. Мы умеем пить, жартовать, ржать. А вот спевать — это проблема.
Плюс. Так, Артем, гитарку свою. Так, так. Я один раз. Оп-оп-оп.